Катерина Савіч разом з мужем сапраўдныя людзі працы. Пчолы гудуць, буякі спеюць, гаспадарка квітнее. Толькі вось цяпло ў хаце прыходзіцца здабываць старым дзедаўскім спосабам – дровамі. Праца даволі вымотвальная, але зараз сям'я ў прадкушэнні, што сітуацыя зменіцца. Газ упростит нам тем жизнь. Смотрите, мы вот день, например, работаем на поле, да? У нас еще хозяйство свое, у нас еще есть один участок, там 3 гектара. И мы вечером приехали домой, и нам не надо думать, что нам надо принести еще дрова, распалить грубы. Мы приехали, на кнопочку нажали, и у нас уже тепло, все хорошо. То есть уехали куда-то, приехали, все, то есть без проблем. Газ – слово, якое гучыць як сімвал камфорту і доўгачаканага палягчэння і для іншых жыхароў аграгарадка Людзяневічы Жыткавіцкага района. У Любові Церабяленка ўжо пабудавана ўнутрыдымавая сістэма газазабеспячэння. Справа засталася за малым. Сейчас мне прокопают эту траншею, до конца проведут этот газ, и я могу спокойно отключить газовые баллоны и подключиться к природному газу. Главное, так хорошо сделали это все наши газовики. Мне так нравилось. Они такие аккуратненькие. У аграгарадку Людзяневічы сёння пражывае каля 870 чалавек, а гэта некалькі соцень домаўладанняў. Хтосьці ўжо зрабіў крок да камфортнага жыцця і перайшоў на электрыфікацыю, але сеткі не гумавыя, і ў гэтым выпадку блакітнае паліва – ідэальны варыянт. Газифікацыя Жыткавіцкага района пачалася ў далёкім 2003. За 22 гады пабудавана 255 кіламетраў газаправоду, а пра дровы і цяжкасць з ацяпленнем забыліся звыш 2000 прыватных домаўладанняў. Газифікацыя – гэта не толькі пра пракладзеныя трубы і палаючыя канфоркі. Гэта яркі прыклад таго, як сацыяльная палітыка дзяржавы рэалізуецца на месцах і стварае камфорт для кожнага, незалежна ад месца жыхарства.